Здароў! Уласна, як я і абяцаў, вось больш лахаўскі ўжо фарматны дыўлог маёй нашай гульні Декскейлер. І тут ужо не будзе, спадзяюся, не будзе мантажа, спадзяюся, не давядзецца мне нічого выразаць адсюль. І дакладна не будзе малюваначак, будзе толькі вось моя ідэешка і мой курсор. І, дарэчы, уласна, просто цяпер пакажу ўсё, што было зроблена за тыдзень. Цэлы тыдзень прагрэса і актыўнай працы над Декскейлерам. Насамрэч, відавочна, актыўная гэта вельмі гучна сказана, бо ў мяне ёсць day-job, дзе я джобаю, воркаю, і таму у буднія дні я займаюся чыста пасля працы ўвечары, гэта не шмат часу, відавочна, але вось, прынамсі, на выходных кшталту непагана атрымалася паворкаць. Уласна, вось, гэта тое, што было зроблена за тыдзень. Кнопкі, як можна заўважыць, яны не рэагуюць на тое, што я важу по экрану, але націскаюцца, і спаўняцца сапраўды такая хуйня, дзівілус у картцы сядзіць, што ж ён там робіць, кнопка назад, можна туды-сюды пераключацца, гэта інфраструктурна там прыкалюхі адбываецца, вельмі ўсё весела, і квіт выходзіць, уласна, супер, самая карысная фіча. І яшчэ апрача гэтага можна даваць такую хуйню, гэта ўжо Bevy Editor Please, так, то бок, як я казаў, спадзяюся, у папярэднім дыалогу, я выкарыстоўваю Bevy, і Bevy яшчэ не рэлізнуты паўнавартасна, і таму у яго няма аніякага рэдактара. Толькі ўсё кодам, усё вось ідэешкай. Але кам'юніці вось зрабілі нешта, вось, сапраўды ёсць рэдактар, вельмі падобны на Unity, відавочна. Карысна, ну, больш карысна чыста праглядзець, што тут вот неяк дадаць толкам нічого не атрымаецца, таму што, ну, блядь, гэта літаральна ўсё, што можна дадаць, тыпу, літаральна нават не можна дадаць сваю. Уласна, з гэтым і пачаўся мой тыдзень працы над Декскейлерам, што я хацеў вельмі зрабіць сабе тулу, вось якраз цераз гэты эдітар, который я мог бы рухаць гэтыя штучкі, ўсё куды трэба зрабіць, потым тут ёсць кнопачка цудоўна, дарэчы, магчыма, ці няма маіх кастомных спробаў сюды нешта дадаць, но але не, я ўжо ўсё адкаціў, ўсё выдаліў. Але тут ёсць, кнопачка сцэны, і сапраўды сцэну можна захаваць, яна серыялізуецца, ўсё вельмі весела. І вот, значыць, я з гэтым напярдоліўся і зупыніўся на тым, што як халера дадаць блядскі input field у гэтую сраку. Вось, як вось тут, вось, напрыклад, що ты націскаеш, пішаш літары, ёбаны насраў, што адбываецца? Не, по-моему, все нормально. Ну, короче, неважно. Что ты можешь націснуць і ўпісаць літары. На жаль, я не ведаю, як гэта робіцца, таму я ў выніку забіў хера. Далей усё пойдзе пра коды, жорстка коды, таму калі раптам камусьці у жыцці гэты відос патрапіўся, але вы не праграмерскі челік, то ідзіце кыш, бягіце адсюль, пакуль не позна. І, уласна, пра коды, вот я хацеў паказаць, што мяне нават былі спробы, гэта я гуляўся з серыялізацыяй, ёсць яшчэ батон, вось гэта я ўжо намагаўся канкрэтна рабіць, нават адфарматаваў через ChatGPT. Гэта якраз такі сцэна, серыялізаваная ў фармат RON. Што значыць Rusty Object File? Карацей, у выніку я вырашыў, што не, нахер гэта ўсё. Я буду просто тупо спаўніць усё кодам. І у выніку, давайте, я на паперку выпісаў сабе гэтыя ўсе пунктики. Цяпер наконт сцэны я выкрэслю, да, кастомны UI. Теперь пункт про кастомный UI. У Bevy ёсць дэфолтная рэалізацыя UI, убудаваная, афіцыйная і уёбічная. Спадзяюся, нікога гэтым не пакрыўджу, бо, як я разумею, нават самі аўтары Bevy гэта цудоўна разумееце. Вось акурат у наступным рэлізе Bevy маюць абнавіцца сцэны, блядь, якія нахуй сцэны? Акурат у наступным рэлізе Bevy маюць абнавіцца UI, і там дададуцца дэфолтныя ці dependent кампаненты, нешта такое. То бок, што ты калі дадаеш батон, то там аўтаматычна разам з ім дадасться node кампанент, яшчэ што-небудзь, усё, што патрэбна яму. Гэта гучыць як ахуенная рэч і чакаем, але пакуль што ёсць яшчэ вельмі шмат ад кам'юніці рэалізацый,
Я іх вельмі павярхоўна паглядзеў, мне ніякія не спадабаліся. Там яны неяк весела вельмі сябе паводзяць. Галоўная прычына, чаму я не хачу браць штосьці з існага, што знаходзіў, і у тым ліку афіцыйны UI, гэта тое, што яно ўсё працуе на лэйаутах і кшталту такога. Всё, казаў, што не буду маляваць, але прынёс пурэрэф, памалюем. Значит, наконт вось лэйауту, то бок атрымоўваецца, ты UI ствараеш тым, што ты вось, напрыклад, экранную вобласць, ствараеш контент, распісваеш, што, допустим, контент у нас пойдзе па гарызанталі, мы там вось гэты сейчас контентную штуку, я і шырыню зробім 100, наступную шырыню зробім 50, там, не веду, да, блядь, 50% ад таго, што засталося, іншай таксама 50, ну там аута, да, ён займе астатнія 50. Тут паставім, што вось гэты контент у нас пойдзе вертыкальна, тут чайлдоў будзем выраўніваць наверх, вот наверх пайдуць. Куды? Не трэба. Кыш. Чайлды наверх пайдуць, і тут мы яшчэ ім дадамо марджинг, і вось так вось яно выраўніваецца. Да, гэта нармальны шлях будаваць UI, але пэўна праблема ў тым, што я Unity галовы, і я звык да таго, што ў мяне проста рухаюцца трансформы, яны не залежаць ад гэтых усіх вашых лэйаутаў, я магу іх круціць, вярцець як хачу, і вось галоўная прычына. Пэўна, ёсць дзве галоўныя прычыны, чаму я захацеў зрабіць кастомны UI свой. Першае, гэта, блядь, тое, што з дэфолтным ты не можаш зрабіць, што ў цябе спрайт звычайны будзе над UI-ем. UI заўсёды будзе над усім, і ты не можаш зрабіць кампінаваны. Ну, я на 100% упэўнены, што гэта неяк можна зрабіць, бо, відавочна, бэбі open-source, і ты можаш спакойна хоць перапісаць увесь код UI і рэалізаваць гэтую хуйню. Гэта зразумела. Але не хочацца заёбвацца настолькі. Зразумела. І другая прычына якраз-таки тое, што я все-таки хацеў бы мець магчымасць дадаваць усялякія анімацыі невялічкія, твікі і гэтак далей, каб яно, калі я знайду на гэта час, яно магло атрымаць свой juice, так званы game feel, вітамін. Менавіта таму я сабе і напісаў гэты UI-ны фреймворк, вельмі гучна сказана, просто UI-ны прикол, і который хендліць UI такім чынам, які мне падабаецца. І ў выніку уся ініцыялізацыя UI у мяне пабудаваны на выкліку вось гэтых каманд. Напрыклад, вось гэта галоўнае меню ствараецца, то бок гэтыя две кнопачкі спаўняцца, вось літаральна усе радкі. Ствараецца само entity галоўнага меню, ствараюцца две кнопкі, і мы дадаем каманды аб тым, што зрабі з іх кнопкі. Да, у меня тут свае приколы з тым, што я, каб мець магчымасць дадаваць кастомныя кампаненты, я ствараю entity за межамі каманды, і потым ужо адпраўляю entity ў саму каманду. Ой, блядь. Карацей, усё вельмі весела, і яшчэ апрача стварэння гэтых штук, я дадаў апрацоўку кліка, відавочна трэба будзе дадаць апрацоўку ховера, по-любому. Наступны, над чым я працаваў, гэта канфігі. І вось, уласна, можна ўбачыць канфіг усіх юнітаў, што ёсць у гульні, у фармаце run файла. То бок гэта адзін лідар, адзін вораг. Ворагі яшчэ не спаўняцца, я гэта не паспеў зрабіць. А лідар гэта якраз гэты вось чувак, который тут адзін спаўніцца. Яшчэ што вельмі файна штука, вось, напрыклад, я тут hearts, гэта масць, я магу яе замяніць, напрыклад, на spades. Гэта пікі. І тады сапраўды пікі заспаўніцца, чувак, ніхуёва. Але на дадзены момант, апрача вось гэтай хуйні, больш нічого не выкарыстоўваецца з гэтых канфігаў, таму мне больш няма на чым прадэманстраваць, але потым калісьці штосьці яшчэ і будзе. Яшчэ, як можна заўважыць, у мяне сапраўды апрача масці адпаведнай пагружаюцца выявы. І я тут выбудаваў нават мікрасістэмку з асетамі. Вось, то бок тут у мяне ёсць, ну, UI-ны асет гэта чыста шрифт, таму што бэві трэба шрифт нейкі, каб яго выкарыстоўваць для тэкста. І асеты маіх юнітаў, вось будуць іхнія партрэты, будуць іхнія карткі. Партрэты пакуль што, да, у мяне, пацук. От. Уласна, навошта я сюды вас прывёў пахваліцца, гэта паказаць вось гэтую штуку, што ў мяне атрымоўваецца аўтаматычна будуць прапісвацца шляхі да патрэбнага партрэта, і мне не трэба будзе іх прапісваць нідзе ручкамі. Йоу!
Апрача гэтых штук я дадаў яшчэ і карткі, которые сам намаляваў. Я мастак мышкай. Ну і апошні, наконт чаго хацеў бы павыёбвацца, гэта Entity Index. Гэта ідэя і асноўнае натхненне прынесена мной з Entity Indexаў, якраз такі з Entities. Наконт Entity Indexу зараз буду зноў маляваць. Нахуя ж я іх стварыў? У нас у ECS самая вялікая праблема гэта тое, што ўсе Entity існуюць асобна, проста дзесьці раскідала іх жыццё і невядома, што з імі рабіць. Відавочна, гэта вельмі добра, калі гэтыя Entity нам патрэбныя як асобныя адзінкі, але даволі часта яны нам патрэбныя менавіта як іерархіі. І вось добры прыклад. Тут на картцы партрэт героя існуе асобна, фон карткі існуе асобна. Выбудоўваецца нейкая іерархія. Зразумела. А ў нас, я нагадаю, вось такая хуйня. Непрыкольна. І вот уласна таму Entity Index накіраваны на тое, што можна будзе стварыць foreign key, который будзе спасылацца на іншы Entity, і мы можам так стварыць залежнасць між двумя Entity, але гэта ўсё хуйня і насамрэч рэч вельмі проста робіцца, а вось асноўны код, што тут напісаны, гэта у Register Components Hook. Component Hooky гэта новы прикол, дададзены ў Bevy 0.14, который дазваляе дадаваць код, который будзе рэагаваць на тое, што кампанент нейкі быў устаўлены, дададзены, выдалены, але на зменены не дазваляе. І як можна тут заўважыць, то пры даданні foreign ключа я мало того, што яго так дадаю, я яшчэ і назад ствараю спіс з залежнасцямі. Каб, калі ў нас на адну Entity спасылаецца шмат чувакоў, мы маглі спакойна з аднаго месца ў гэтай Entity запытацца, адай мне сваіх усіх, хто на цябе залежыць. Блядь, я закрыў усё. Ну, пэўна, гэта знак.